Карнікі прагнуць крыві. Для генпракуратуры прысуд журналістцы Кацярыне Барысевіч занадта мяккі, таму патрабуюць перагляду. Гамельчанку Анастасію Перавозчыкаву ў суме трымаюць за кратамі 105 сотняў. Дзяўчыну прызналі палітзняволенай, а гарадзенскі музыка Ігар Банцер 10-й дзень трымае сухую галадоўку, і сёння суд адмовіўся яго вызваліць. Настроен рашуча і кажа, што будзе жыць у сваіх дзецях. Таксама ў горадні літаральна за 2 гадзіны перад нашым выданнем затрымалі вядомага журналіста Дзяніса Івашына. Пятніца. Вітаю ў студыі Белсат, Сергей Падсасонны. Не пераключайцеся. За мои политические убеждения он подошел, и когда у меня руки были за спиной, ударил меня кулаком в лицо. Убивают людей, их не судят за это, калечат людей, их за это не судят, оказываются виноваты сами пострадавшие, десятки лет дают людям за то, что он свидетель был, присутствовал. Так чего могли ожидать мы? Минимум, наверное, тот, который мы можем для него сделать, это прийти сюда и поддержать его. Он сам прекрасно знает, что он не виноват в этом, в чем его обвиняют. Мы тоже все это понимаем и знаем. Большинство, тысячи людей судят, когда совсем нет никаких правонарушений и нет никакой вины. Отпускай! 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 Да панядзелка пратрымаюся, сказаў прысутным у судзе Ігар Банцер. Рок-музыкант, які 10-й дзень трымае сухую галадоўку. Чарговае паседжанне прайшло ў судзе Ленінскага раёну ў горадні. Аднак на паседжанне не прыйшоў сведка, якога падсудны прасіў дапытаць, і таму ў працэсе ізноў перапынак. На тыдзень. Судзяць Банцера за танец без майткаў перад міліцыянтам. Музыкант толькі часткова прызнаў сябе вінаватым. Все сябры, канешне, хвалююцца. Сёння, калі яго маці выйшла з суда, і пачалася гістэрыка, усе гэта бачылі, і все баімся, але будзем глядзець, што будзе далей, калі ён сам сказаў, што дажыве да панядзелка, а далей не ведае, то будзем чакаць, будзем спадзявацца на тое, што нешта зменіцца. Ужо 3-й раз сведка не прыходзіць на суд, і калі б гэта быў звычайны чалавек, а не супрацоўнік вось тых вось структураў, то яго б даўно прывялі ці прывезлі. Зараз зразумела, што гэта ўсё робіцца дзеля таго, каб, я нават не ведаю дзеля чаго, каб паплываць на яго, каб на ўсіх іншых запужаць людзей. Я с ним постоянно в переписке, насколько это возможно, с учетом скорости почты и цензуры и так далее. Ему пишут многие, вот на день рождения ему делали такой поздравительный, скажем так, флешмоб, ему со всех стран мира писали, насколько я в курсе, там порядка, наверное, под 50 открыток ему пришло поздравительных на день рождения. Поэтому, слова поддержки и вот основа инициативы, скажем так, в любом проявлении. Праглядаем гаспадарства да лёсаў тых, хто ў гэтыя хвіліны знаходзіцца ў беларускіх турмах, знаходзіцца ў няволі за кратамі. Сярод іх ужо 8,5 месяцаў за кратамі, напрыклад, палітвязень Ігар Лосік, таксама 4 месяцы за кратамі Мікола Дзядок. Блогеры – гэта тыя, на каго вельмі моцна ціснуць, і гэта тыя, якія ідуць на самыя розныя адчайныя крокі. Напрыклад, Ігар Лосік пратрымаў галадоўку больш за 40 дзён, і вось дайшоў ліст ад яго, у якім ён вельмі песімістычна настроены. Кажа, што атрымае вялікі тэрмін, памрэ на зоне і што ўсё было дарэмна. Кажа, што адных пасудзяць, іншыя з'едуць, нехта будзе сядзець ціха. І тут цытую тое, што кажа Лосік: лепш бы па-хуткаму расстралялі і не бачыць усё гэта. Вельмі моцныя, але і вельмі песімістычныя словы.
па якіх толькі можна здагадвацца, у якіх умовах знаходзіцца гэты палітычны вязень, як і сотні іншых. З намі на сувязі грамадскі актывіст Зміцер Дашкевіч, які таксама ў свой час прайшоў праз турмы, таксама галадаваў. Вітаю, Зміцер. Прывітанне. Зміцер, палітвязень за кратамі ідзе на галадоўку. Што гэта можа азначаць? Гэта ўжо апошні крок роспачы? Ну, вось тое, што мы чытаем пра Ігара, напэўна, гэта так, альбо вось пра іншых людзей, якія ставяць патрабаванне вызвалення. Ну, я, калі ішоў на такія крокі ў турме, то за тых умоваў утрымання, якія мяне змяшчалі, ці хацелі змясціць, каб неяк сябе абараніць турме, я думаў, што гэта некарэктна было б у маім выпадку ставіць патрабаванне вызвалення. Я разумеў, што тэрмін, які я буду сидзець, там не накідваюць, буду далей сидзець. Ну, ўжо проста, калі не было магчымасці там нават і так пакаранне адбываць, то тады ішоў на такі тэрмін. З іншага боку, калі мы бачым вось тое, як рэагуе сістэма, яна робіць выгляд, што вельмі моцная і што не звяртае ўвагу ні на галадаванні, ні на нейкія іншыя крокі. Вось у такой сітуацыі ці варта рваць здароўе, кажучы па-простаму, калі дзяржава ўвогуле глухая на гэта, ці не такая і глухая? Ну, тут, канешне, цяжка вельмі неяк катэгарычнымі нейкімі сказамі ту сітуацыю каментаваць. Усё ж такі гэта здароўе людзей, жыццё людзей. Ну, сыходзячы з уласнага досведу, я бы не рэкамендаваў. Я думаю, што цяпер самая галоўная задача – гэта застацца пры здароўі, пры розуме, пры сілах, таму што падзенне рэжыма Лукашэнкі непазбежнае, як узыход сонца, яно відавочнае для кожнага разумнага чалавека. І што нам трэба цяпер зрабіць, гэта максімальна сустрэць гэта падзенне фізічнае рэжыма, таму што ўжо у духовым, маральным, псіхалагічным плане яно адбылося, сустрэць гэта фізічнае падзенне ў сіле. Біблія кажа в адным месцы: будзем жаць у свой час, калі не саслабеем. Вось мы будзем жаць толькі калі ў нас будуць сілы яшчэ жаць. Але вось калі чытаю гэтае слово, лепш бы па-хуткаму расстралялі і не бачыць усё гэта, тое, што піша ў лісце Ігар Лосік, то словы, якія, ну, вельмі драматычныя, і мала ў іх увогуле аптымізму немагчыма знайсці. Ну, канешне, цяжка знаходзіць аптымізм, калі ты там ввогуле не разумееш, чаго ты знаходзішся. Ну, ведаеце, у маім выпадку, калі мы ішлі там на плошчу 10-го года, мы все там разумелі, што 25 гадоў па тэрарызму, ці што мы там пагражалі. Вельмі відавочны тэрмін. І ніхто з нас не быў здзіўлены, калі нас садзілі. У выпадку, калі садзяць людзей за журналісцкую дзейнасць, недатычных нейкіх арганізацый палітычных, проста не пашчасціла патрапіць на камеру. І гэта трошкі іншая сітуацыя. Ну і, канешне, сям'я, дзіцёнак, якога адарвалі ад цябе. Гэта ўсё накладае свой адбітак. Зміцер, калі цябе ў вязніцы трымаюць вось у гэтых ізаляваных умовах, калі не даходзіць інфармацыя альбо даходзіць вельмі абмежавана, што дапамагае трымацца? Вось у нас цяпер у краіне 279 палітычных вязняў, лічба ўвесь час змяняецца, але размова ж не толькі пра гэтых прызнаных палітычных вязняў, у гэтых справаў куда болей. І там тысячы людзей у вязніцах. Што дапамагае ім трымацца? І якая можа быць рада ўвогуле, ці яна можа быць? Ну, рада ў мяне самае галоўнае трымацца Ісуса Хрыста, крыніцу
любові і таго, хто кажа, я ёсць шлях, праўда і жыццё. Без гэтага вельмі цяжка вытрымаць, тым больш такія нечалавечыя выпрабаванні, у якія рэжым кідае сваіх палітычных апанентаў. Нам што трэба рабіць, гэта маліцца за гэтых людзей і максімальна пісаць ім, высылаць тэлеграмы, нешта з гэтага праб'ецца, дойдзе і падтрымае. Прынамсі, калі, я па сваім досведзе ведаю, калі ты сидзіш у нейкіх такіх роспачных пачуццях, атрымоўваеш ліст, там, эти самыя экранальныя моманты, калі дзеці пішуць лісты і пішуць там, мы молімся за цябе, там, любім цябе, падтрымоўваем. Ты просто сидишь и плачешь над этим листом и разумеешь, что ты не можешь сдаться. Недзе нейкі дзіцёнак у Беларусі ці нават в іншай краіне кажа табе, я за цябе малюся. Гэта уражвае да глыбіні душы. Гэта тое, што ёсць нашай адказнасцю сёння перад палітвязнямі. А таксама, канешне, сем'і гэтых людзей. Шмат дзе дзіцёнак, 2, у многіх 3 дзіцёнка, шматдзетныя сем'і, многія ў цяжкіх фінансавых умовах. Хто дзе, ў якім горадзе, ў якім месцы ведае пра такія выпадкі, павінен максімальна звяртаць нашу увагу на іх, максімальна, каб мы маглі падтрымаць, маліцца і пісаць гэтым людзям. Зміцер, калі вы сёння назіраеце за сітуацыяй у краіне, вось бачым гэты абсалютна абсурдны часамі пераслед, улады разумеюць, што перацягнуць людзей на свой бок немагчыма, бо гэта татальная цьма, але што тады, знішчыць усіх нязгодных? Які план? Так, у рэжыма толькі адзін ёсць метад. І гэта, я думаю, для мяне асабіста это было відавочна. Думаю, для многіх людзей, напэўна, у жніўні 2020 года, калі быў такі уздым, было зразумела, калі цяпер гэта не скончыцца, то у рэжыма будзе толькі адзін метад – тэрор. Уже тут няма, пра гэта правільна нехта напісаў. Рэжым пазбаўляецца ад полутоноў. Толькі тэрор, наколькі гэта магчымы тэрор у цэнтры Еўропы ў 2021 годзе. А што далей з пратэстам? Я думаю, што гэты час, які цяпер ёсць, ён на нашу карысць. Гэты час ён збірае вакол рэжыма самых неадэкватных, з якімі рэжым пойдзе на дно. Сістэма ачышчаецца ад тых людзей, якія яшчэ могуць паслужыць свабоднай, справядлівай Беларусі, людзей, якія сыходзяць цяпер, гледзячы на весь гэты жах і гвалт. І гэты час для таго, каб мы таксама як нацыя і грамадзянская супольнасць кшталцаваліся, каб мы задумваліся, як мог Лукашенко ўзнікнуць, карані гэтай сістэмы, якія, на маю думку, ляжаць у несэнсаваным і нераскаяным камунізме. Гэта час, каб мы думалі над прычынамі рэчы. Пакуль мы думаем і кудысьці ідзем, і ўзнікае лагічнае пытанне ва ўсіх, што далей з пратэстамі? Я не прыхільнік нейкім гаданнем займацца. Я раю кожнаму падумаць над 2 пытаннямі. Першае, што правільна рабіць у цяперашняй сітуацыі, і сваю меру магчымасцяў, што я магу зрабіць. Бо калі мы возьмем па-за мераю магчымасцяў, мы хутка саслабеем. Можа, многія не дачакацца. Як мінімум, у нас ёсць сёння ва ўсіх магчымасць размаўляць на роднай мове. Алексей Шейн слушна сказаў, сёння гэта твой штодзённы пікет. Мільёны людзей выходзілі на вуліцы. Мільёны людзей в Беларусі з'яўляюцца патрыётамі роднай мовы. Але патрыётамі, якія размаўляюць па-расійску. Калі заўтра мільёны гэтых людзей у краме будуць казаць дзякуй замест спасіба, мы убачым, як мяняецца Беларусь навокал нас. Ёсць сёння гэты інструмент, за які не будуць біць государовы людзі, садзіць у турмы, пакуль што, страляць. Гэта можна пайсці і зрабіць. Нехта ў нейкай форме можа выразіць свой пратэст, і я думаю, канешне, мы гэта зробім, кожны той форме, якой можам. Але у нас ёсць і іншыя рэчы, іншыя інструменты, пра якія мы чамусьці не разважаем. Многія думаюць пра то, як пайсці на пратэсты, сесці на суткі, ці рыхтуюцца да турмы, а не хочуць проста пачаць размаўляць на роднай мове.
Зміцер, напрыканцы нашай размовы крышку іншая, але ў тым самым кантэксце. Сёння у горадні, зрэшты, вы хіба таксама сваё пакаранне адбывалі ў гарадзенскай турме. Дзень заснавання АМАПу гарадзенскага, і там раздавалі партрэты Лукашэнкі. Вось гэта тое, што абурае з аднаго боку, але як гэта назваць? Ну, гэта лагічная працяг лагічнай шизофрэніі гэтай сістэмы. Я гляжу з усмешкай і радасцю на такія акцыі, на всенародны сход, на іншае, што робіць гэты рэжым, на вось гэтыя песенкі на Еўравізіі. Гэта мяне ўсё радуе і натхняе. Чым больш абсурдаў, тым бліжэй канец. Дзякую вам за гэтую размову. Зміцер Дашкевіч, грамадскі актывіст, быў з намі на сувязі. Ужо ўзгаданы Мікалай Дзядок, былы адміністратар тэлеграм-каналу «Мікола», а цяпер палітвязень за кратамі 4 месяцы. Напярэдадні тэрмін утрымання яго пад вартай скончыўся. Але, відаць, будзе працягнуты. У канцы лютага стала вядома, што дзядка паставілі на прафілактычны ўлек. Бацька вязня распавёў пра умовы ўтрымання сына. Что касается состояния здоровья Николая, то в данной ситуации у него как было, так и есть проблемы, связанные с желудком достаточно давно. Около месяца назад он обращался за медицинской помощью, ему пообещали консультацию гастроэнтеролога и сделать даже фиброгастроскопию, то есть обследование желудка. Однако месяц прошел, ничего не сделано. Боли по-прежнему остаются. Что касается других аспектов. Со слов адвоката мы знаем, что Николай жаловался на боли в горле и трудности при глотании. Он обращался к врачу. Врач, я расцениваю это как издевательство, сказал ему, что, дескать, ждите лора. То есть лор врача, который должен якобы прийти его обследовать. Но я так предполагаю, что это то же самое, как с гастроэнтерологом. Что касается сути профилактического учета, его задача усилить надзор за человеком, усилить над ним личный надзор, ограничить его передвижение. И в частности, вот у Николая надзор заключается в том, что его теперь из камеры выводят только в наручниках и передвижение только в наручниках. Кроме того, согласно действующим правилам, любой конвоир при своем желании, посчитав его там суперопасным, якобы может надеть на него даже ножные кандалы. В данном случае могу сказать, что подобные меры применяются, как правило, к людям осужденным, к смертной казни, к пожизненному заключению, но никак не к человеку, который является только лишь пока еще обвиняемым, нет приговора суда. И применять подобные меры в условиях тюрьмы, где он находится под повышенной охраной, ну что такое тюрьма, в принципе, все понимают, и говорить о том, что он там как-то опасен, что он склонен к захвату заложников, как написали, ну это по меньшей мере смешно, хотя если бы не было так грустно, если можно так выразиться. Драматычная навіна дайшла з магілёўскага ічу. Вядомы палітвязень і блогер Сергей Пятрухін ускрыў сабе вены. За гэта быў кінуты ў карцер. Берасцейскі блогер адбывае у чаканні вось гэты тэрмін да наступнага суда ў магілёўскім ічу. Туды іх перавезлі разам з ягоным паплечнікам Александром Кабанавым. Усе падрабязнасці распавядзе адвакатка. Сергей Петрухин, мне стало с его слов известно, и он мне показывал свои раны на руках и сказал, что он вскрыл вены 25 февраля. Его поместили в камеру с антисанитарными условиями и с таким неприемлемым контингентом для него по содержанию совместному. С его слов, да, он в этот же день обратился в администрацию, чтобы его перевели, но ему было в этом отказано, в связи с чем вот он и сказал, что принял такое решение, потому что, как он понимал, что у него не оставалось другого выхода. Согласна, отчаянный шаг и, знаете, вред собственному здоровью, нанесение вреда, это очень серьезно.
Когда я его посещала, он указывал, что с 25 числа по 17 февраля ему было объявлено, что он будет находиться в карцере. Поэтому после того, как он вскрыл себе вены, ему была оказана медицинская помощь. Я сама видела, что швы наложены на раны. Вот, и уже, были стадии заживления, потому что, с 25 числа, я посещала его вчера, 11 числа. До 17 числа он находится в карцере. Опять же, это мне только с его слов известно, то есть официальной информации у меня об этом нет, но исходя, опять же, из информации от родственников о том, что передачи невозможно ему передать. У него не было таких жалоб, потому что, как он мне сам пояснял, что он вообще привык вести аскетичный образ жизни, и, в принципе, у него нет каких-то там, пожеланий об определенных условиях, то есть и в питании, и в обеспечении. Поэтому не было, и у него ни с сокамерниками, ни с администрацией, то есть он мне никогда жалоб не высказывал, то есть у него не было проблем в содержании его, ни когда он находился на Володарского, ни когда он находился в тюрьме Могилева. Сейчас чувствует себя хорошо, просил и всем родным, близким, друзьям, всем сочувствующим передавать большой привет, и что с ним все хорошо. Адна з апошніх навінаў прапагандыст СТВ Азаронак, уключаны ў базу украінскага міратворца. На сайце публікуюцца звесткі пра людзей, дзейнасць якіх паводле стваральнікаў сайта мае прыкметы злачынстваў. Азаронка там абвінавачваюць у антыукраінскай прапагандзе, перавышэнні службовых паўнамоцтваў, умяшальніцтве ў справы Украіны і распаўсюджванне крамлёўскай прапаганды. Вось такі адпаведны адказ на тое, што робіць прапагандыст. Губазік тым часам палюе на адміністратараў тэлеграм-чатаў. Уначы з чацвярга на пятніцу ў Дзяржынску сілавікі затрымалі стваральніка адразу некалькіх тэлеграм-чатаў Уладзіміра. Пры гэтым адзін з тых чатаў на момант затрымання быў ужо выдаленым, а таксама яго жонку Аксану, якая адміністравала некаторыя з чатаў. Пазней жанчыну адпусцілі. Пры гэтым карнікі літаральна ўламаліся ў кватэру, напалохаўшы дзяцей, канфіскавалі ўсю тэхніку. Таксама за ноч зніклі тэлеграм-чаты «Стройка Дзержинск», «Где ГАИ Дзержинский район» і «Ситуация на дорогах», «Мачулішчы Гатава». Ператрусы і агляды адбыліся ў іншых мясцовых актывістаў. Як паведамляе Губазік, гэтая карная структура выкрыла ўжо больш за 1000 дваровых чатаў. Адміністратарам і актыўным удзельнікам тых чатаў, якія карнікі палічылі найбольш радыкальнымі, прыгразілі 10 гадамі турмы. Больш за палову выяўленых чатаў прыпадае на Менскі раён. У прыватнасці 10 сакавіка працаўнікі Губазіку затрымалі адразу 7 актыўных удзельнікаў дваровага чатаў у маскоўскім раёне сталіцы. Пры гэтым затрыманне адбылося дзякуючы даносу ад гэтак званых неабыякавых грамадзянаў. Прысуд занадта мяккі. Генеральная пракуратура апратэставала вырак журналістцы Тутбай Кацярыне Барысевіч па крымінальнай справе «0 праміля», якую разам з лекарам больніцы хуткай дапамогі Артёмам Сарокіным асудзілі ў Менску 2 сакавіка. Іх вінавацілі ў разгалошванні медычнай таямніцы аб адсутнасці алкаголю ў крыві забітага Рамана Бандарэнкі. Кацярыну Барысевіч тады суд пакараў 6 месяцамі калоніі агульнага рэжыму і штрафам 100 базавых велічыняў. 2900 рублёў. Артёма Сарокіна 2 гадамі калоніі з адтэрмінаваннем на год і штрафам 50 базавых. Адразу ж пасля агучвання прысуду доктара вызвалілі ў судовай зале з падпіскаю пра нявыезд. Журналістку і лекара затрымалі ў лістападзе пасля таго, як на партале Тутбай з'явіўся артыкул Кацярыны Барысевіч.
У ім аўтарка са спасылкаю на доктара Артёма Сарокіна паведаміла, што забіты на плошчы пераменаў Раман Бандарэнка быў цвярозы. Гэтак артыкул зняпраўдзіў словы Александра Лукашэнкі пра тое, што Бандарэнка быў п'яны. Беларускія праваабаронцы прызналі Кацярыну Барысевіч і Артёма Сарокіна палітвязнямі. Міжнародная праваабарончая арганізацыя Amnesty International, міжнародная амністыя вязнямі сумлення. Змяняем тэму. Пасля змены галоўнага рэдактара адно з самых вядомых спартовых выданняў Беларусі газету «Прызбол» на знак пратэсту пакінуў шэраг журналістаў. Не вынятак і хакейны адмыслоўца Вячеслаў Федарэнкаў, які ў размове з нашым спартовым аглядальнікам Дмітрыем Сухановічам распавёў, чым займаецца цяпер. Таксама выказаў свой пункт гледжання на стан хакею ў нашай краіне і прайшоўся па менскім «Дынама» ды нацыянальнай зборнай Беларусі. Вячеслав, добрый день. Першае пытанне пра цяперашні твой лёс. Пасля таго, як ты сышоў з «Прызбола», не сумуеш па газеце, якой аддаў чвэрць стагоддзя? Чым цяпер займаешся, не пакінуў журналістыку? Не, журналістыку, вы ведаеце. Як казаў наш калега у выкананні Александра Дамагарова, дзесьці гэта ў бандыцкім Петербургу, ці што? Нельга кінуць паліць, гэта ж наркотык, як журналістыка. Таму і паліць не кінуў, журналістыку таксама не кінуў. Наконт першага засмучаны, наконт другога не. Вы ведаеце, калі ў ліпені, так, як мне падаецца, наш Сергей Кайко, былы галоўны рэдактар, на жаль, былы «Прызбола», зайшоў у адстаўку, і яго таксама пыталіся праз месяц ці два, што робіш. Ён кажа, для падтрымкі формы нешта раблю. Вось так і я. Я пішу на родны сайт, на «Прызбол.бай». У газету не. Тут прынцыповы момант. На сайт пэўныя артыкулы пішу, агляды. Ну і далей хакей. Ты як адзін з найлепшых адмыслоўцаў у гэтай галіне. Што скажаш пра менскае «Дынамо», якое на першай стадыі плэй-офф скончыла свой выступ у КХЛ, заступіўшы ў серыі піцерскаму СКА 1-4. Для цябе такое развіццё падзей было прагназаваным ці нечаканым? Не, да чаго нечаканага. Тут трэба разумець, што «Дынамо» стартавала ў плэй-офф з 7-га месца ў канферэнцыі, СКА з 2-го месца. Ну, зразумела, што былі ўсякія выпадкі ў гісторыі сусветнага хакея і у гісторыі адмыслова кантынентальнай хакейнай лігі, але ўсё ж такі тое, што на старты серыі, у тое, што «Дынамо» пройдзе СКА, я не веру. На што я спадзяваўся? На тое, каб хаця б не на нуль, не ў сухую, так бы мовіць. І гэта яшчэ з пэўным запасам нават, можна сказаць, нягледзячы, што толькі 4-1, былі варыянты. Гэта было прыемна бачыць. Ну, як лічыш, ці патрэбна нам «Дынамо» і надалей у такім выглядзе? Маю на ўвазе замежны трэнер, легіянер і гэтак далей. На выніку трапляем на той жа СКА ці ЦСКА і да пабачэння, бюджэт прафуканы. Ну, дык мы ж колькі ўжо там 13 сезонаў, да, у кантынентальнай хакейнай лігі. 13 сезонаў мы проста марам і мроем аб тым, каб выйсці хаця б у другі раунд. Гэта, як мне падаецца, малаверагодна пры любым раскладзе. У мяне ўжо колькі год пазіцыя прынцыповая. Галоўнае – гэта нацыянальная зборная. Бо «Дынамо», як бы яно добра ці кепска не выступала, яно можа вось так вось прапасць проста з радараў, знікнуць. А нацыянальная зборная будзе, пакуль будзе Беларусь. Ну а што скажаш пра змены ў кіраўніцтве нашага алімпійскага камітэту? Тым больш, што і новага прэзідэнта МАК не прызнаў легітымным. На твою думку, навошта былі такія ракіроўкі? Ой, я вот не ведаю. Гэта ведаюць толькі яны самі. Наколькі, ты мяне папраў, калі я памыляюся, наколькі мне вядома, Віктор Лукашенко ж таксама у выканкам Нацыянальнага алімпійскага камітэта ўваходзіў і раней, так? Так. Ну, тады мне логіка проста не зразумела, навошта гэта ракіроўка. Калі было зразумела, што санкцыі не толькі супраць Міжнароднага алімпійскага камітэта, не толькі супраць Александра Лукашенка, але і ўсіх, хто прадстаўляе выканкам нашага алімпійскага камітэта. І тут змена, чаму яны імкнуліся і чаму гэта зрабілі, мне невядома, калі было загадзя вядома, што не пракаціць гэта, так думаюць, даруйце за такі ж арганізм. Вось, навошта толькі можна нейкія версіі, якіх у мяне няма. Ну, давай цяпер пра хакейны чэмпіянат свету, які ў Менска адабралі.
і пройдзем толькі ў Латвіі. Як табе такое рашэнне і чаго чакаць ад нашай зборнай на планетарным першынстве ў Рызе? Я зразумеў, што ў нас едуць адбіраць чэмпіянат свету не ў студзені, калі Фазел прыехаў, а яшчэ ў снежні, калі ён спрабаваў прыехаць, але яму там коронавірус перашкодзіў. Было зразумела, што гэты візіт толькі дзеля таго, каб так па-добраму растлумачыць, чаму немагчыма праводзіць у Мінску. Ну вось, што мы атрымалі. Што ад нашай зборнай чакаць? Ну, тут цяжка сказаць, па-першае, вот яшчэ вяртаючыся да тэмы мінскага «Дынама», трэба сказаць, што гэта быў, як мінімум, адзін з найлепшых сезонаў, калі «Дынама» папрацавала на нацыянальную зборную. Не трэба тут вялікіх дыферамбаў у «Дынама», там ёсць, зразумела, паслугі, але справа ў тым, што нам дапамог коронавірус. Я ўжо так жартую не першы раз і не дзесяты, што шмат хто ў свеце можа сказаць коронавірусу дзякуй. Вось так і наша мінская «Дынама». Бо зразумела, што не было б, калі б не коронавірус там і не адкладыванне старту там чэмпіянату НХЛ, АХЛ за акіянам, то не было б тут ні Шаранговіча, ні Протаса, яшчэ некалькіх наших гульцоў, якія, можна сказаць так, железныя зборнікі. Мяркую, што месца будзе дзесьці, вось на першым этапе, там, можа, будзем 5-6 ў групе, гэта не дасць нам права выступіць у чвэртьфінале, у плэй-офф, але гэта не будзе такой жудасцю зноў-такі, як гэта было ў 2018 годзе. Нешта сярэдняе, можа крыху вышэй за сярэдняе. Калі пашансуе, можа і ў плэй-офф праб'емся, але ўсё ж такі не болей. Ну а цяперашні галоўны трэнер нацыянальнай каманды Михаил Захаров ўжо не аднойчы кіраваў нашай дружынай. І вось зноў вырашыў вярнуцца. Як думаеш, гэта яго асабістае рашэнне, ці было спушчана з вярхоў? І ці зможа ён гэтым разам ускалыхнуць зборную? Ох ты прыгадаў, ты зноў-такі мяне вымушаеш разважаць аб тым, аб чым я магу толькі там нейкія тэорыі строіць. Я не ведаю. Гэта произошло, ўжо адбылося так калі, дзякуй Богу, у жніўні 19-го яшчэ года. Так даўно ўжо, што 1,5 гады пайшло. Было ўражанне, што гэта скажем так, асабіста ад Михаила Захарова я чуў, і публічна ён гэта выказваўся, што ён не жадае зноў-такі стаць на чале нацыянальнай зборнай. Ёсць у мяне версія, што, магчыма, Михаил Михайлович так, ён шмат крытыкаваў канадскіх там настаўнікаў нашых трэнераў, коучай нацыянальнай зборнай. Была такая крытыка, і у мяне ёсць дапушчэнне, я не ведаю, ці так гэта было, ці не, што яму нехта наверху, можна зразумець хто, сказаў: Михаил, возьми і пакажы, як трэба. Ну і напрыканцы твой прагноз на будучыню, як далей будзе выглядаць прызбол і беларускі спорт? Ого, нічога сабе. Ведаеце, у мяне вельмі часта пыталіся і па футболу, і па хакею, якой будзе вынік гульні. Я заўжды адказваю, што калі б я ведаў адказ на гэтае пытанне, я б кінуў працу і жыў бы з тоталізатара. Як яно будзе, я не ведаю. Што будзе з прызболам, я не ведаю. Вось пакуль у нас усё ў краіне так, як яно ёсць, прызбола таго, што быў ён цягам 30 гадоў, гэта відавочна не будзе. А далей будзем паглядзець. Тое самае тычыцца і нашага спорту. У нас зараз, тут же ж трэба панімаць, што спорт, ён ніяк яго не адарваць ад палітыкі-то ўжо Бог з ім, ад эканомікі. А эканоміка ў нашай краіне ёсць нейкія там пэўныя прыкметы не вельмі добрага здароўя. І гэта не можа не адбіцца на спорце. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што мы размаўлялі з Вячеславам Федарэнкавым, хакейным адмыслоўцам, былым журналістам газеты «Прызбол». Дмітрый Суханович, Белсат. Спадарства, апошняя інфармацыя наконт затрымання журналіста Дзяніса Івашына. Ягоная маці паведамляе пра тое, што затрымлівалі Дзяніса Івашына супрацоўнікі КДБ. У гэтыя хвіліны ў кватэры адбываецца ператрус. Жонка Дзяніса Івашына не адбірае тэлефону. Мы сочым за справай, а ўжо цяпер пераносімся ў Смаргонь, і там яшчэ адна драматычная гісторыя. Дэпартуюць Тимофея Петунова, грамадзяніна Літвы. Было перад гэтым 2 пратаколы 23-34. Да дэпартацыі ён змешчаны ў Ічу. З намі на сувязі ягоная нявеста Рыма Пляхімовіч, грамадзянка Беларусі. Вітаю, спадарыня Рыма.
Добрый вечер. Спадарыня Рыма, што адбываецца з Тимофеем, дзе ён, у якім стане, ці вы маеце нейкую информацию? Смотрите, 10 марта он был приглашен в РОВД Сморгонское для уже вынесения конкретно решения о его выселении, потому что до этого 3 марта он приходил в миграционную службу, у него забрали паспорт, выдали временное разрешение на проживание на территории Республики Беларусь до 15 марта. Вот. И то есть 10 марта в 12 часов он должен был уже явиться в РОВД для того, чтобы сказали, когда он будет выселен, каким образом, то есть это будет под конвоем, вот как в итоге это случилось, выселен, либо ему дадут какое-то время, потому что отец его тоже ходатайствовал, чтобы дали до месяца ему здесь побыть, все дела привести в порядок, собрать вещи и уехать. Но этого не произошло. 10 марта я его отвезла в РОВД, прождала час, полтора, прошло час 45, и он только успел мне написать, что его выселяют, и жди, принесут бумаги. Ко мне вышли представители РОВД, начальник миграционной службы, и сказали, что такая ситуация, Тимофей не выйдет в ближайшие 5 суток. 5 суток – это рабочие дни, не календарные. При условии, он будет находиться все это время в ВВС до момента выселения его. Если он будет обжаловать это решение, то все это время, пока будет обжаловаться, он будет находиться в изоляторе. Если же нет, значит под конвоем его... Да? А чаму яго памясцілі ў гэты ізалятар? Чаму не сказалі просто збірай рэчы і выязджай з Беларусі? У чым прычына вось гэтага затрымання? Вы ведаеце нешта пра гэта? Нет, никакой информации нет, и мне это ничего не пояснили, такое решение. И самое вообще драматичное в этой ситуации, что накануне, 9 марта вечером мы узнали, что у Тимофея умер дедушка в Пскове, и его отец должен был уезжать с супругой туда, на похороны. И на Тимофея остались 2 несовершеннолетних детей, один из которых инвалид, 15-летний. И зачастую он может себя вести не совсем достаточно агрессивно, неуправляемо. И зная всю эту ситуацию, заранее, кстати, его предупредила начальник миграционной службы, что если какие-то будут нюансы, вы можете позвонить, мы, конечно, пойдем вам навстречу и перенесем. Но такая ситуация, к сожалению, произошла, но ни вечером 9, ни до 11 утра 10 мы не смогли дозвониться до нее, она просто не брала трубку. И мы уже были, честно говоря, готовы к тому, что, наверное, все не просто так. Вот, и он собрал какие вещи для того, чтобы на всякий случай ему было в изоляторе вещи теплые. Вот. И он, естественно, насколько я поняла, потому что когда они вышли ко мне, я уточнила, говорю, вы знаете вообще, какая ситуация, что сейчас за детьми просто некому смотреть, отец в отъезде, случилась беда, какие-то человеческие моменты, они сказали, да, мы в курсе, он очень сильно возбужден по этому поводу, но мы никакого решения поменять не можем, вот все как есть, так оно и будет. Поэтому на данный момент это благо, что есть я здесь и бабушка уже достаточно взрослая, вот, и она с ними не управляется, вот я между вот этими там интервью, и с вами сейчас я отъехала, потом опять нужно ехать, но вот они вечером должны вернуться. Почему такое решение, никто не знает, и никто не был к этому, по большому счету, готов. Ось што далей у гэтай сітуацыі? У лепшым выпадку, калі ўвогуле гэта можна назваць лепшым выпадкам, яго выпусцяць, але выпусцяць толькі на выезд, так? Я разумею, што ён будзе змушаны пакінуць Беларусь і выехаць у Літву. Да, я думаю, что даже никто из родных его не сможет увидеть, потому что было озвучено, что будет звонок из РОВД для того, чтобы передать бумагу. Бумага – это список вещей, которые он напишет, находясь там, в ВВС, которые мы должны будем собрать и передать ему. И он с этими вещами уже, они его повезут на границу, передавать.
Ці ён мае дзе спыніцца ў Літве, ці у яго там ёсць дом, блізкія, як гэта выглядае? Ці проста чалавека выкінуць на мяжы, а ў цябе літоўскае грамадзянства, хаця ты жыў у Беларусі, і ідзі куды хочаш? Ну, вообще родные все не в Литве, мама живет в Питере, а отец здесь в Маргоне, но у него есть там друг, который его ждет, да, примет, он в курсе. А як будзе выглядаць ваша гісторыя з Тимофеем? Ну, відавочна, каб быць разам, вы хіба таксама поедзеце ў Літву? Мне сложно сейчас сказать, потому что мы немножко обсуждали эту тему, но, честно скажу, до последнего надеялись на какое-то чудо. Но мы не считаем преступниками ни я себя, ни он. Мы просто высказывали свою гражданскую позицию, поэтому так надалеко не заглядывали. Пока я буду находиться на территории Беларуси, потому что у меня здесь работа. Вот, я даже, учитывая, что он ушел в РОВД, и я после этого его не видел, я не знаю, что сейчас он думает. Поэтому, когда, я думаю, что в среду уже мы сможем вечером связаться, вот, мы что-то будем решать. Будем спадзявацца, што уся ваша гісторыя скончыцца, ну, хоць нейкім хэпі-эндам, і будзем сачыць за справай. Дзякую вам за гэтую размову. Поспеху вам у тым, каб усё атрымалася. Рыма Пляхімовіч, нявеста Тимофея, грамадзяніна Літвы, якога дэпартуюць з Беларусі у Смаргоне. Ён цяпер знаходзіцца за кратамі, бо за 2 пратаколы па артыкуле 23-34 быў затрыманы. А цяпер яшчэ адна гісторыя. Жыццё братоў эканамістаў Аляксея і Кіма Самусенкаў падзялілася рэзка на да і пасля. Сітуацыя знаёмая для тысячаў беларусаў. Да, была сям'я, праца і хобі, паляванне і гістарычныя рэканструкцыі. Пасля зняволення затрымалі абодвух у лістападзе. Віншаваць вінавацяць братоў у арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Блізкія ў вінаватасць Аляксея і Кіма не вераць. Пачалося ўсё з таго, што пазванілі ў дзвер. Я пайшла адкрываць дзверы, і прыйшла міліцыя. Вось, скажем так, можа, я не так ветліва іх сустрэла, не так радушна, як бы ім хацелось бы гэтага, але зайшлі яны ў нас у хату брутальна. І Андрэя на падлогу паклалі, плячо яму вывернулі, мне там рот зажималі, і халастымі стралялі ў Тагіра, таму што яны ж не ведалі, як Тагір на іх адрэагуе. Так, Тагірка. Потым, калі яны даведаліся, што Кім жыве не ў нас, яны прыйшлі з обшукам. І калі яны даведаліся, што Кім жыве не ў нас, то ў нас працягнулі обшук, а яны пайшлі да Кіма з обшукам. Там я ведаю, што да Кіма прымянілі сілу, ён быў збіты, хаця ён не аказваў супраціў. Кіма забралі 3-го, а 5-го прыйшлі з обшукам да Лёшы. Я была ўпэўнена, што можа сотні на 15, не болей, таму што нема падстав, зусім няма падставы. Але вось інакш закруцілася. Тое, на чым трымаецца ўсё наша жыццё, гэта лісты ад сыноў. Сыны ў нас як былі героямі, так яны і асталіся. То бок яны не толькі не жаляцца, але і спрабуюць нас падтрымаць. Яны пішуць, што ўсё добра, што яны адчуваюць за сабой праўду, што яны нічога не баяцца, там ніякага прысуду, таму што яны ведаюць, што яны нічога не рабілі. Гэта лист от Лёши. По делу у меня никакого движения. В январе следователь говорил, что ему поставили задачу до конца февраля дело закрыть. Но по ходу планы у них изменились. Я до сей поры не знаю, в чем именно меня обвиняют. В постановлении об обвинении нет никакой конкретики. Мне удивительно, откуда взяться конкретики, если я ничего такого не совершал. Мне уже даже интересно, на основании каких доказательств, в скобочках, я буду признан виновным на предстоящем судилище.
Я знаю, что ребята точно ни в чем не виноваты. Им, ну, они как-то так даже стали просто жертвами, к сожалению, того, что сейчас происходит в нашей стране, когда за твои взгляды, когда за твою позицию ты можешь действительно очень сильно пострадать. Я не верю в то, что они в чем-то виноваты, потому что знаю этих людей, то, как они всегда шли к семьям. То есть очень все последнее время у ребят же получается, ну, жены, дети. И мы пересекались, вот именно я приходила с ребенком там на какие-то встречи, ребята были всегда семьями, и люди, которые там вечером бегут домой для того, чтобы уложить ребенка спать, там, покупать и, в принципе, почитать книжку, ну, разве они могут сделать что-то плохое? Насколько я знаю их обоих, обвинения, скорее всего, надуманы. И доказательств, ну, это просто за уши тянуть придется, чтобы что-то как-то, ну, как и многие дела нынче, по которыми тоже просто за уши натянуты. Моя беда в том, что я не могу в нашем государстве, не могу защитить ни дом, ничего. То есть это так сильно напрягает и так сильно убивает психику, что, ну, не знаю. Нет, мы будем жить дальше. И я думаю, что этот театр абсурда кончится рано или поздно. А тым часам Каардынацыйная рада прапануе план нацыянальнага прымірэння і законнасці. У чым сутнасць? Запытаем у чальца Каардынацыйнай рады. Максим Баграцоў з намі на сувязі. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадару Максим, Ну, вот нацыянальнае прымірэнне каго і з кім, калі ласка? Ну вот ваш предыдущий сюжет на самом деле показывает это очень, очень конкретно. На сегодняшний день уровень беззакония, уровень насилия вот такой произведен, что для многих людей кажется, что невозможно дальше продолжать, и как бы вот этот раскол будет навсегда. Но как мы знаем из истории других государств, из истории в Беларуси тоже, такое продолжаться бесконечно невозможно. И начало этого процесса должно быть, конечно, в первую очередь с восстановления законности, чтобы закон исполнялся всеми сторонами и всеми, кто живет в республике. Я з гэтым згодны і думаю, што ўсе беларусы па ўсіх баках згодныя з гэтым момантам, але калі вы бачыце, што гаворым пра законнасць, а дзяржава адказвае не толькі кулаком, але і зброяй, то як гэтую законнасць увогуле аднавіць і што зрабіць? Ну да, к сожалению, сейчас то, что происходит со стороны властей, это все еще продолжение движения вот в тупик и ко дну. Но реальность вот в чем. Они еще часто это очень делают под риторику того, что у нас нет другого выхода. Там иногда говорят о том, что сейчас не до законов, иногда говорят о том, что вас же всех повесят на столбах, иногда говорят о том, что будет повальная люстрация. Ничего из этого не правда. Реальность заключается в том, что восстановление законности и понимание, что недопустимо для белорусского общества, это начальная точка, когда все должны согласиться, что нельзя обманывать на выборах, что нельзя применять насилие и так далее и тому подобное. И вот на этих принципах дальше надо разбираться с теми, кто виноват, разбираться с теми, кто незаслуженно потерпел ущерб или против кого было применено насилие, взвешивать это все и двигаться дальше. Двигаться дальше как один народ, как одна страна. Але спачатку хіба трэба мець уладу і магчымасці для гэтага, бо з'яўляецца нейкая канцэпцыя прымірэння, якая выглядае крыху фантомна. Александр Лукашенко нікуды не знік, не зляцеў у космас, не схаваўся пад зямлю сілай, але ўсё ж таки трымаецца. И в то же время отчасти почему многие люди, которые работают в государственных органах, они чувствуют, что у них нет другого выхода, что они у стены, потому что часть этой пропаганды работает. Тут мы говорим с вами про курицу и яйцо. Да? Очень важно для всех, кто участвует в движении, давать совершенно четкие ответы на вот эти вот конспирологию, на конспиративные теории, что произойдет с государственными служащими в будущем. Да? Чтобы не было возможности манипулировать их мнением и чтобы не было возможности манипулировать их чувствами. В то же время, чтобы четко было понимание, что нарушение закона, особенно в тех случаях, в которых происходит насилие, безусловно, не может остаться без расследования и без наказания. Это такие вещи, которые просто так спустить невозможно. И какая бы власть дальше ни была,
им придется с этим разбираться, потому что тот раскол, который в обществе сейчас есть, он реальный. И с таким расколом невозможно нормально налаживать ни общественную жизнь, ни экономику, ни развивать гражданское общество. Раскол рэальны ці раскол усё ж такі той, які робіць дзяржаўная прапаганда і вельмі ў гэтым накірунку працуе? Я думаю, что в реальности, конечно, есть достаточное количество людей. Вот, собственно, как в преамбуле к этой концепции написали коллеги, о том, что как бы с одной стороны есть участники гражданского общества, с другой стороны есть госслужащие, с одной стороны есть большая часть бизнесменов, интеллигенции, еще кого-то, с другой стороны есть силовики. Этот раскол, конечно, реальный. Другое дело, что нет такого, и опять же, о чем идет речь, что нельзя применять те или иные концепции к целому классу или к целой группе людей. Ответственность за то, что происходит, и примирение должно происходить индивидуально. Люди, которые нарушили закон, люди, которые что-то сделали неадекватное, вот индивидуально с каждым должно происходить разбирательство, а не повальное какое-то одно на всех правило. Пры гэтым Александр Лукашенко сабраўся ваяваць унутры краіны, пра што ён сказаў на сустрэчы са сваім сілавым блокам. І тут з аднаго боку мірны пратэст, а з другога боку ўзброеныя людзі. Усё ж такі камянямі на танкі кідацца не будзе, пра што мы размаўляем, пра, не ведаю, нейкія там часы аддаленыя, калі прыйдзе нешта здарыцца і Лукашенко сыдзе, ці пра што? Я могу только говорить о том, я не могу вам сказать, сколько это займет дней, недель или месяцев, но я вам могу сказать, что вот из всех примеров истории, которые я знаю, мирный протест по статистике, у него больше шансов вывести страну из кризиса. И больше шансов того, чтобы после этого появляется нормальное, работоспособное, реальное общество. Я думаю, что рано или поздно тупиковость того, что происходит, для большего и большего и большего количества людей, которые сегодня работают в государственных органах, будет очевидно. Потому что никто не хочет жить в такой стране, никто не хочет, чтобы дети жили в стране, где силовиков откровенно ненавидит большинство населения. Это неправильно. И это неправильно ставить тех людей в такую позицию, и это неправильно оставлять это как есть. Все должны начинать жить по закону, и все должны осознать, что часть вещей огромная, то, что происходило здесь с августа месяца, а кое-что и до этого, это то, что современному развитому обществу вообще чуждо совершенно. И всем людям, которые здесь живут, тоже. Гэта ж гаворыць і сам Лукашенко, што трэба заканадаўства, што трэба па законе, але гэта крышачку рыторыка. Калі вы ўзгадалі гісторыю, то мне таксама ўзгадваецца гісторыя і сталінскі тэрор, за які ніхто не адказаў. А тут карані вось гэтага ўсяго, што адбываецца, гэта ёсць гэты сталінскі тэрор, які НКВД чыніла, потым КДБ, якія з'яўляюцца спадкаберцамі, вось спадкаемцамі, уласна кажучы, таго, што адбывалася ў гісторыі. І там ніхто не заплаціў. Сёння ўжо Салжаніцына спрабуюць зрабіць ворагам. То калі глядзяць гэтыя чыноўнікі і гэтыя карнікі на ўсё гэта, то чаму яны павінны, не ведаю, напужацца ці поверыць, што яны будуць пакараныя? Вы знаете, можно так само посмотреть и на 200, и на 300 лет назад, но мир сейчас изменился. Нет современных, нормальных, молодых людей, которые готовы работать в таких условиях, которые готовы содержать эту власть, которые готовы содержать таких силовиков, оставаясь в стране что-то продолжать. И нет людей, которые, может быть, немножечко не настолько понимают, что происходит в ситуации, которые не желают себе и своим детям лучшей доли, лучшей жизни и всего остального. Такого монолита, как это было в сталинские времена, не существует. Его нет. Сейчас весь вопрос только в том, насколько быстро ключевая масса людей осознает и начнет тоже позитивно продолжать давить с тем, что должен происходить диалог и должно происходить движение вперед, а не постоянные вопросы, а что же вам не хватало. Але з іншага боку, тут нават не пытанне, але рэальныя людзі. У краіне 279, калі я не памыляюся, на сённяшні дзень палітычных вязняў, а гэта толькі палітычных. Ёсць яшчэ тысячы іншых, больш за 30 тысячаў чалавек, якія прайшлі праз гэты тэрор дакладна, зафіксаваныя дакументальна. У гэтай сітуацыі што сказаць гэтым людзям?
рабіць нейкую канферэнцыю, сімпозіум і тэзы высоўваць, яны хіба не патрабуюць гэтага? Смотрите, тут есть две вещи. Во-первых, всем этим людям мы, как гражданское общество, должны помогать здесь и сейчас. Потому что помощь нужна сегодня, возможностей для помощи, особенно учитывая атмосферу, которая происходит внутри Беларуси, достаточно немного, это делать очень сложно, и помогать надо здесь. Концепция примирения, которую разработали коллеги, она предназначена для двух вещей. Первое, чтобы еще раз убрать вот эти вот варианты для манипуляции, эти конспирологию, как будет жизнь обустроена в будущем. Это номер один. И номер два, чтобы было понимание, что за поступки и за нарушения придется отвечать. Но это будет происходить по закону, с пониманием того, что каждый белорус, в том числе и те, которые совершили ошибки, это все равно часть белорусского государства. Мы не можем действовать и жить такими же методами, как действовали в августе вот текущая власть. Да? Мы не можем применять те же самые методы и не собираемся. Мы говорим о том, что каждый, конечно, должен ответить по закону. А помогать, конечно, вот говоря о тех, кто репрессирован, им и их семьям, нужно сейчас всем, чем мы только можем. У Нюрнбергу таксама адказвалі па законе. Вось самае галоўнае, каб гэта быў такі беларускі нюрнбергскі працэс, каб нікому нічога не забылася і ўсё ж такі не было дараванае. І тут размова не пра эмоцыі, а пра права. Дзякую вам за гэтую размову. Максім Баграцоў, чалец каардынацыйнай рады, пра вось гэты план нацыянальнага прымірэння і законнасці. Для вас сёння працаваў Сергей Падсасон. На гэтым ставім кропку, а напрыканцы пра дзень памяці і месяцы болю. 7 месяцаў таму загінуў 25-гадовы гамяльчук Александр Віхор. Гэта непасільная страта для сям'і, але і ўсёй Беларусі, якая страціла аднаго са сваіх сыноў у часе пратэсту. Таксама сёння мінула 4 месяцы з дня смерці Рамана Бандарэнкі, мастака з плошчы Пераменаў, чалавека, які любіў жыццё, любіў дзяцей і краіну, і якога за гэтую любоў да Беларусі таксама забілі. Жыхары плошчы Пераменаў, нягледзячы на кругласутачныя патрулі і назіранне, у памяць пра Рому запалілі знічы. Памятаем і мы, і ўзгадаем гэтыя страты хвілінай роспачы і цішы. Люди, скажите, что с нами жизнь на земле оборвали снова, уходит не в срок. Красной лентою жизнь оказалась, белой лентой укрыта душа. Мама глаза не увидит сына. Мама, он ушел навсегда. Лети, лети, душа. Гарадзінскага журналіста-расследавальніка Дзениса Івашына затрымалі працаўнікі КДБ. У яго дома адбыўся ператрус. Прычына візіту сілавікоў пакуль застаецца невядомай. Іншыя навіны гэтыя пятніцы ўжо цяпер у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Добры вечар. Высылка консулаў у адказ, працяг дыпламатычнай вайны Беларусі з Польшчаю. Пагаршэнне адносінаў з імі нясе драматычныя наступствы не толькі для знешняй палітыкі, але і для эканомікі Беларусі і для культурных стасункаў. Па
Пакінулі пад вартаю, незважаючы на сухую галадоўку. Паседжанне ў справе Ігора Банцера ды іншыя суды. Все очень надеялись, что он по здоровью все хорошо у него будет, он выдержит, и этот замечательный свидетель появится. Но как-то не появился, и все пошло совершенно по непонятному сценарию. Да спробаў самагубства, што вымушае палітвязняў ісці на скрайнія крокі. Подобные меры применяются, как правило, к людям осужденным, к смертной казни, к пожизненному заключению, но никак не к человеку, который является только лишь пока еще обвиняемым. Варшаву пакіне консул Беларусі. Таксама на радзіму выйдзе генеральны консул Беларусі ў Беластоку. Гэтак наша заходняя суседка адрэагавала на высылку 3 польскіх консулаў з Беларусі. Што гэта значыць на мове дыпламаты і да якіх наступстваў можа прывесці Юлія Цяльпук. Пакінуць краіну цягам 48 гадзінаў. На гэтым тыдні прадстаўніцтва Польшчы з жалем прыняла 2 такія ноты ад МЗС Беларусі адносна 3 польскіх дыпламатаў. Для мяне асабіста, як чалавекові. Для мяне асабіста, як для чалавека, гэта вельмі клопатна. Я працаваў у горадзе амаль 5 гадоў у розных акалічнасцях, рабіў усё магчымае дзеля таго, каб польскія справы, але і польска-беларускія ішлі наперад. 12 сакавіка сёння Міністэрства замежных справаў Польшчы прыняла сіметрычную меру. У сувязі з працягам непрыязных жэстаў Менску ў адносінах да польскіх дыпламатаў у межах прынцыпу ўзаемнасці МЗС Польшчы прыняло рашэнне аб высылцы генеральнага консула Беларусі ў Беластоку і консула Беларусі з пасады ў Варшаве. Пасля адказу Польшчы тое, што адбываецца, не назавеш інакш як адкрыты дыпламатычны канфлікт, які стратэгічна невыгадны Беларусі, кажа аналітык цэнтру «Еўрапейская трансфармацыя» Андрэй Ягораў. Такія краіны, як Польша і ў цэлым Еўросаюз, які салідарызуецца з сваімі краінамі-сябрамі адносна знешняй палітыкі, з'яўляюцца вельмі важнымі партнёрамі для Беларусі. І пагаршэнне адносінаў з імі нясе драматычныя, ў прынцыпе, наступствы не толькі для знешняй палітыкі, але і для эканомікі ў Беларусі і для культурных стасункаў у сферы адукацыі. Тым не менш, 11 сакавіка беларускія ўлады папрасілі з краіны кіраўніка і консула генеральнага консульства Польшчы ў горадні, бо яны абаранялі свайго калегу, кіраўніка генконсульства ў Берасці, Ежа Тимофеюка, якога з Беларусі вытурылі 2 днямі раней за тое, што браў удзел у святкаванні Дня памяці польскіх партызанскіх фармаванняў, змагароў з НКВД за незалежную ад Расіі Польшчу. У Берасці распачалі крымінальную справу аб гераізацыі ваенных злачынцаў і затрымалі аднаго з сузнаснавальнікаў польскай школы, дзе адбылася імпрэза. Да чаго можа давесці гэты канфлікт? Шмат якія, магчыма, пытанні будуць вырашацца больш доўга, некаторыя рэчы могуць падвісаць, і так далей. Это такія тэхнічныя рэчы, якія проста адбіваюцца. У глобальным сэнсе, улічваючы агульны крызіс стасункаў, асабліва гэта ў кароткатэрміновай сітуацыі не адаб'ецца, але доўгатэрмінова гэта, канешне, будзе цягнуць на сябе шмат наступстваў і ў галіне інвестыцыяў, узаемных эканамічных дачыненняў. Курсу на пагаршэнне стасункаў з Польшчаю можна было чакаць. Заграничные подрывные центры и стоящие за ними спецслужбы, заинтересованные политические круги, предпринимают попытки по возобновлению протестной активности, по дестабилизации ситуации в стране. Прагучала гэта двойчы па выніках сустрэчы сілавікоў з Лукашэнкам. Яны ўсё ж такі абмяркоўвалі ў першую чаргу фільм «Залатое дно», які выйшаў, як на гэта рэагаваць і які патрэбны план дзеянняў. Але пра гэта яны ж не будуць гаварыць, што яны абмяркоўвалі Сцяпана Пуцілу. Аўтар фільму пра схаваныя ад народу мільярды Лукашэнкі палітычны ўцякач, якога Польшча адмовілася выдаць Беларусі. Тое ж датычыць асобы Паўла Латушкі, заснавальніка народнага антыкрызіснага кіравання, сябраў ініцыятывы «Байпол» і іншых уцекачоў. Варшава адной з першых не прызнала легітымнасці Лукашэнкі пасля выбараў і прыняла з візітам Святлану Ціхановскую, як прымаюць прэзідэнта. Падтрымала патрабаванне санкцыяў у дачыненні рэпрэсіўнай улады, але абвесціла пра дапамогу грамадзянскай супольнасці Беларусі. Я лічу, што Беларусь павінна развіваць адносіны з Польшай, таму што Беларусь мае цесныя гістарычныя сувязі. Шмат людзей ездзі працаваць у Польшу. І Беларусь
европейская краина. Мне кажется, что не только мы разрываем, но и поляки тоже разрывают с нами отношения. Просто нужно себя немножко вести по-другому по отношению к нам. Тогда, может быть, все и наладится. Гісторыя ранейшых дыпламатычных канфліктаў паказала, што ад сваіх каштоўнасцяў, як дэмакратыя і правы чалавека, краіны захаду не адмаўляюцца. Юлія Цяльпук, Белсат. Губазік палюе на адміністратараў тэлеграм-чатаў. Уначы з чацвярга на пятніцу ў Дзяржынску сілавікі затрымалі стваральніка адразу некалькіх тэлеграм-чатаў. Пры гэтым адзін з тых чатаў на момант затрымання быў ужо выдалены. А таксама ягоную жонку, якая адміністравала некаторыя з чатаў. Пазней жанчыну адпусцілі. Пры гэтым карнікі літаральна ўламіліся ў кватэру, напалохаўшы дзяцей, канфіскавалі ўсю тэхніку. Таксама за ноч зніклі тэлеграм-каналы «Стройка Дзяржынск», «Где ГАИ Дзяржынскі раён» і «Сітуацыя на дорогах Мачулішчы Гатава». Ператрусы і агляды адбыліся і ў іншых мясцовых актывістаў. Як паведамляе Губазік, структура выкрала ўжо больш за 1000 дваравых чатаў. Адміністратарам і актыўным удзельнікам чатаў, якія палічылі найбольш радыкальнымі, прыгразілі 10 гадамі турмы. Больш за палову выяўленых чатаў прыпадае на Менск і Менскі раён. У прыватнасці 10 сакавіка працаўнікі Губазік затрымалі адразу 7 актыўных удзельнікаў дваравога чату ў маскоўскім раёне сталіцы. Пры гэтым затрыманне адбылося дзякуючы даносу ад гэтак званых неабыякавых грамадзянаў. Прысуд занадта мяккі. Генеральная пракуратура пратэставала вырак у крымінальнай справе, вядомай як справа аб 0 праміле. 2 сакавіка паводле яе судзілі журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч і доктара бальніцы хуткай дапамогі Арцёма Сарокіна. Іх вінавацілі ў разгалошанні медычнай таямніцы пра адсутнасць алкаголю ў крыві забітага Рамана Бандарэнкі. Кацярыну Барысевіч тады суд пакараў 6 месяцамі калоніі агульнага рэжыму і штрафам 100 базавых велічыняў або 2900 рублёў. Арцёма Сарокіна 2 гадамі калоніі з адтэрмінаваннем на год і штрафам 50 базавых 1450 рублёў. Адразу ж пасля агучвання прысуду доктара вызвалілі ў судовай зале з падпіскаю пра нявыезд. Журналістку і лекара затрымалі ў лістападзе пасля таго, як на партале Тутбай з'явіўся артыкул Кацярыны Барысевіч. У ім аўтарка са спасылкаю на доктара Арцёма Сарокіна паведаміла, што забіты на плошчы пераменаў Раман Бандарэнка быў цвярозы. Гэтак артыкул знепраўдзіў словы Александра Лукашэнкі, што Бандарэнка быў п'яны. Беларускія праваабаронцы прызналі Кацярыну Барысевіч і Арцёма Сарокіна палітвязнямі. Міжнародная праваабарончая арганізацыя Amnesty International, міжнародная амністія, вязнямі сумлення. Сёння ў горадні працягнуўся суд над рок-музыкам Ігорам Банцарам, які ўжо 10-й дзень трымае сухую галадоўку на знак пратэсту з несправядлівым абвінавачаннем. Суддзя Наталя Козел адмовіла ў змене меры стрымання для Ігора ды прызначыла чарговае паседжанне. Ігор Банцар заявіў, што працягне галадаваць, а сілаў у яго засталося да панядзелка. Пра гэты ды іншыя судовыя працэсы Алесь Баразенка. Разгляд справы гарадзенскага музыкі Ігора Банцара зноў перанеслі. У суд ужо 3-й раз не з'явіўся сведка-міліцыянт. Новая дата – 18 сакавіка. Да яе Банцар, які ўжо 10-й дзень трымае сухую галадоўку, проста можа не дажыць. Усе сябры, канешне, хвалююцца. Сёння, калі яго маці выйшла з суда, у яе пачалася гістэрыка. Усе гэта бачылі. Все баімся, але будзем глядзець, што будзе далей, калі ён сам сказаў, што дажыве да панядзелка, а далей не ведае, то будзем чакаць, будзем спадзявацца на тое, што нешта зменіцца. У судзе Заводскага раёну Менску пачаўся разгляд справы Андрэя Асаулы, якога вінавацяць у абразе Александра Лукашэнкі, а таксама іншых службовых асобаў. Паводле версіі следства, Асаула патэлефанаваў у міліцыю і негатыўна выказаўся на адрас праваахоўнікаў. Аператар службы 102 Дзёміна палічыла сябе абражанай і падала ў суд. У першы дзень на слуханні пацярпелая не з'явілася. 5 минут было только оглашены, там, кто этот человек обвиняемый, и свидетели и потерпевшая не явились по неизвестным причинам. Поэтому по требованию прокурора, хотя адвокат и обвиняемый не были не против в отсутствии проводить, но было перенесено.
У Віцебску ў судзе Першамайскага раёну адбыўся разгляд скаргі на дзеянні намесніка начальніка Першамайскага раусу Івана Доўгага. 13 студзеня у лесе пад Віцебскам затрымалі 6 жанчын, якія займаліся скандынаўскаю хадою, і больш за сотні пратрымалі ў міліцыі. А на наступны дзень суд не угледзеў у іхных дзеяннях ніякага правапарушэння. Суддзя Жанна Васильева скаргі не задаволіла. Они убивают людей, их не судят за это, калечат людей, их за это не судят, оказываются виноваты сами пострадавшие, десятки лет дают людям за то, что он свидетель был, присутствовал. Так чего могли ожидать мы? Конечно, я не ждала того, что что-то ему присудят, но я очень надеялась, что он хотя бы извинится. У Менску ў судзе Фрунзенскага раёну распачаўся працэс над 34-гадовым гомельцам Дзянісам Чыкалёвым, якога вінавацяць ва ўдзеле ў масавых дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Чыкалёва забралі ў дзень 10 жніўня і ўжо 7 месяцаў трымаюць за кратамі. На суд над Дзянісам сёння сабраліся некалькі дзесяткаў чалавек, аднак трапіць на працэс змаглі адзінкі. Ему от присутствия морально, от нашего присутствия, от нашей поддержки ему морально тоже легче. То есть это то, что минимум, наверное, тот, который мы можем для него сделать, это прийти сюда и поддержать его. Здесь собрались многие его друзья по веревкам, по роп-джампингу, ну, в частности, я, еще там люди из нашего окружения, фаерщики, музыканты. Он был волонтером. Праваабаронцы прызналі Дзяніса Чыкалёва палітвязням. Усяго ж на сённяшні дзень у Беларусі 285 палітычных зняволеных. І гэтая лічба імкліва павялічваецца. Алесь Баразенко, Белсат. Да спісу палітзняволеных Беларусі сёння далучылі гамельчанку Анастасію Перавозчыкаву, якой агулам далі 105 сотняў арышту. Цяпер у нашай краіне 285 палітзняволеных. Гэта актывісты, палітыкі, адвакаты, журналісты ды блогеры. Прынамсі, 3 асобаў трымаюць у турмах галадоўку. Днямі адбылося некалькі выпадкаў пераразання венаў. Чаму зняволеныя з палітычных матываў ідуць на скрайнія крокі? Ігор Станкевіч. Лязом парэзаў руку ў 3 месцах. На гэты крок блогера і палітвязня Сергея Пятрухіна штурхнула жудасная антисанітарыя і немагчымасць быць у камеры, куды яго перавялі 25 лютага. Адміністрацыя турмы нумар 4 Магілёва пакарала вязня 20 сотнями карцераў. После того, как он вскрыл себе вены, ему была оказана медицинская помощь. Я сама видела, что швы наложены на раны, вот, и уже, были в стадии заживления, потому что, с 25 числа я посещала его вчера, 11 числа. 9 дзён сухую галадоўку трымае гарадзенскі музыка Ігор Банцер. З кастрычніка яго ўтрымліваюць у адзіночцы СІЗА гарадзенскай турмы. Некалькі разоў змяшчалі ў карцер. Абвесціў галадоўку і палітзняволены Дмітрый Фурманов. На 5 сотняў яго кінулі ў карцер, а на прагулку выводзяць выключна ў кайданках. На шпацыр у кайданках выводзяць і палітзняволенага Мікалая Дзядка. Нядаўна яго поставили на профилактичный улик, як небяспечнага. Подобные меры применяются, как правило, к людям осужденным, к смертной казни, к пожизненному заключению, но никак не к человеку, который является только лишь пока еще обвиняемым, нет приговора суда. На знак протесту супраць новага абвінавачвання паспрабаваў перацяць сабе жылы палітзняволены Ігор Лосік. Учора ён абвесціў сухую галадоўку. Раней ён галадаваў 41 дзень. Сколько раз уже его и в такие условия ставили, и психологически давили, лишали переписки, прессы. А здесь, получается, очередное такое потрясение. Это новые, более тяжелые обвинения и более тяжелые статьи, как я поняла. Это просто был крик отчаяния и еще один способ обратить на себя внимание. Скардзіцца на неатрыманне лістоў і нашая калега, журналістка Белсату Дар'я Чульцова. Гэта таксама адзін з элементаў псіхалагічнага ціску. Праваабаронца і былы палітвязень Михаил Жамчужны на ўласным досведзе зазнаў стаўленне турэмнай адміністрацыі да палітзняволеных. Заместитель по режимно-оперативной работе СИЗО-2 города Витебска, подполковник Лаур, лично обвинил меня в том, что я имею свои взгляды на политику государства, что я не поддерживаю их взгляды. И за мои политические убеждения он подошел, и когда у меня руки были за спиной, ударил меня кулаком в лицо.
Улады свядома ціснуць на палітзняволеных, упэўнены праваабаронца Олег Волчак. Я считаю, что это делается все-таки запугать население вообще какой-либо активности и показать, что кроме того, что вы получите срок, то у вас еще будут проблемы и в местах нахождения лишения свободы. То есть будете ограничены во всех правах. А что думают про это громадяне? Благодаря им, допустим, народ возмущается. Они рассказывают правду народу. Вот. Народ недоволен, народ выходит на улицу. Значит, задавить вот эту верхушку, так сказать, голову отрубить, успокоятся. На режим давления, оказывается. И поэтому оно в истерике бьется. Это было всегда. И я не думаю, что сейчас настолько хуже. Просто они делают это повседневно. Сёння праваабаронцы прызналі палітзняволенай Анастасію Перавозчыкову. Яна мае правесці за кратамі 105 сотняў. Агулам спіс палітзняволеных павялічыўся яшчэ на 6 чалавек. Ігор Станкевич, Белсат. Одна сям'я, два палітвязні. 4 месяцы ў зняволення застаюцца браты Алексей і Кім Самусенкі. Абодвух вінавацяць паводле артыкулу 342 крымінальнага кодексу арганізацыя рыхтавання дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Дома братоў чакаюць бацькі ды сем'і, жонкі і малыя дзеці. Яны не вераць у вінаватасць сваіх родных. А вось гэта тое, чым я намагалася закрыць свайго сына. Гэта тая вышыванка, якую я рабіла яму, каб яго закрыць як мага. Гэта тое, што можа зрабіць маці для сваіх сыноў, для сваіх мужчын, для сваёй сям'і. Жыццё ў сям'і Самусенкаў падзялілася на да і пасля. Спадарня Людміла уласнаручна ткала і вышывала сваім сынам адзенне. З лістапада жыве ліставаннямі з турмы. Калі сыны апынуліся за кратамі, то гэта шок. Для сям'і гэта шок. То бок, ведаеце, вось твою сям'ю парвалі на кавалкі і раскідалі. І мы сядзім утрох, я, Андрей ды Тагір, і не ведаем, што рабіць. Таму што дзеці недзе там, нявесткі недзе там, унукі недзе там. Усё, свет скончыўся. Братоў затрымалі з розніцаю адзін дзень на пачатку лістапада. Абодвум выставілі стандартнае абвінавачанне пра арганізацыю рыхтавання дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Але ў гэта не вераць ні іхнія родныя, ні сябры. Браты ў сапраўднасці добрыя арганізатары рыцарскіх фестываляў. Часто ездим на природу, на фестивале, в одном клубе состоим. Давно уже состоим, занимаемся, интересно. Это, собственно, шлем с забралом. Это бацинет. Забрал Клав Визард, по-моему. Сейчас уже точно не вспомню, что это. Ну, если он атрибут, это, скажем так, видно, что он не совсем боевой, отметин на нем мало. Люди, которые там вечером бегут домой для того, чтобы уложить ребенка спать, там покупать и, в принципе, почитать книжку, ну разве они могут сделать что-то плохое? А яшчэ браты Самусенкі зацятыя аматары палявання, да якога Алексея Кіма прывучыў тата. Цяпер паляўнічую зброю забралі і ў сыноў, і ў бацькі, разам з усёю кампутарнаю тэхнікаю, на якой падставе невядома. Моя беда в том, что я не могу в нашем государстве не могу защитить ни дом, ничего. То есть это так сильно напрягает и так сильно убивает психику, что, ну, не знаю. Нет, мы будем жить и дальше. И я думаю, что этот театр абсурда кончится. Сыны застаюцца ў зняволенні, а Людміла і Андрей Самусенкі вельмі дзякуюць за падтрыманне ўсім знаёмым і незнаёмым людзям, кажучы, без нашых беларусаў мы бы не справіліся. Штодня па-партызанску, але беларусы працягваюць пратэставаць супраць гвалту, падману і прававога дэфолту. Рэгулярна выказваюцца і ў падтрымку асуджаных. Агляд сённяшніх акцыях, зафіксаваных на фотаздымках і дасланых вамі нашыя гледачы, ужо цяпер у эфіры.
У сённяшнім выданні аб'ектыву гэта ўсё. Далей у эфіры праграма «Антыфейк. Лукавыя навіны». Яшчэ больш актуальнай інфармацыі чытайце ў нашым тэлеграм-канале «Белсат». Зычу вам спакойнага вечара і добрых выходных. Да сустрэчаў.